Асаблівы акцэнт распрацоўшчыкі і аналітыкі зробяць на практычным укараненні нейрасетак у рэальны сектар эканомікі і цяжкую прамысловасць. Пляцоўкай для маштабнага дыялогу выбраны індустрыяльны цэнтр рэгіёну горад Рэчыца. Тэматычная секцыя будзе працаваць на базе вытворчых магутнасцей Беларуснафты. Менавіта спецыялісты флагмана айчыннай нафтаздабычы стануць галоўнымі спікерамі дыскусіі. Участники сессии также посетят Международную бизнес-академию «Беларусьнефть», где смогут познакомиться с мобильной лабораторией виртуальной реальности, тренажером-имитатором киберкресла-бурильщика, а также с презентацией интерактивных курсов. Сегодня искусственный интеллект – это уже не просто абстрактное понятие, оно является мощным инструментом совершенствования бизнесовых процессов и является приоритетным направлением для внедрения в организациях. Акрамя вытворчых алгарытмаў, удзельнікам форуму прадставяць комплексныя праграмы навучання кадраў ва ўмовах татальнай лічбавай трансфармацыі. Асобны блок эксперты прысвецяць пытанням кібербяспекі і абароне карпаратыўных дадзеных ад знешніх лічбавых пагроз. Нагадаем, мерапрыемствы адбудуцца ў Гомелі ўжо 21-22 мая.